У 1240 годзе татаро-монголы занялі большую частку рускіх земляў. То, што яны занялі, туды не ўвайшлі землі сучаснай Беларусі. Міша, ты мне перашкаджаеш, хлопцы. Пагэтаму князь Міндаўг, ён балт па паходжанні, стаў аб'ядноўваць вось гэтыя землі, якія на сённяшні дзень з'яўляюцца сучаснымі беларускімі землямі. Вот гэтыя княствы ён стаў аб'ядноўваць у новую дзяржаву. Вялікае княства літоўскае. Для чаго? Каб з усхода супрацьстаяць татаро-монголам, а з захада супрацьстаяць каму? Правильно, крыжаносцам. Ребята, хто такія крыжаносцы? Гэта воіны, хрысціяне заходняй царквы, каталіцкай царквы. А адкуль жа з'явілася каталіцкая царква? Бо без разумення таго, якая розніца паміж праваслаўнай і каталіцкай царквой, нам цяжка з вами будзе зразумець твор «Меч князя Вячкі» і што было на нашых землях. Паглядзіце, Ісус Христос нарадзіўся ў першым стагоддзі нашай эры, таму што летавычысленне вядзецца ад нараджэння Хрыста. Памёр, быў распяты, памёр і ўзнёсся ў 33 годзе нашай эры. І вось з'яўляецца хрысціянская царква, адзіная царква. І 12 апосталаў пасля таго, як на іх сышоў Святы Дух, апошняя партыя, вы мне перашкаджаеце, на 12 апосталаў Хрыста сышоў Святы Дух, яны распаўсюдзіліся па ўсіх землях, каб весці благую весць. І пагэтаму з-за гэтага у розных куточках зямнога шара узніклі памесныя церквы. До 11 стагоддзя, ребята, была одна царква, адзіная царква. То есть, як філіялы, да, памесныя церквы па розных частках свету былі размешчаны, а царква была одна. Аднак у 1054 годзе рымскі папа, то есть была рымская царква памесная, ён захацеў, каб все астатнія церквы хрысціянскія падпарадкоўваліся толькі Рыму. Што мы галоўныя, нам ключы ад рая аддаў Христос. Все астатнія церквы з гэтым папам рымскім не пагадзіліся. І гэта прывяло да таго, што ў царкве вось гэта заходняя рымская царква аддзялілася ад усіх астатніх. Чым гэта страшна стала? Ребята, усходняя царква, якая зараз лічыцца праваслаўнай, лічыла заходнюю царкву, тое, што зараз лічыцца католікамі, еретыкамі, а каталіцкая царква заходняя еретыкамі лічыла праваслаўную царкву. І пагэтаму яны лічылі, што ў праве змагацца з еретыкамі. І вось, ребята, асабліва моцны раскол, поўны раскол паміж церквамі каталіцкай і праваслаўнай царквой адбыўся ў 2004 годзе. А што адбылося? Крыжаносцы ўзялі Канстантынополь, там, дзе зараз знаходзіцца Стамбул. Это ж была сталіца Візантыйскай імперыі. А Візантыйская імперыя гэта была вялікая праваслаўная дзяржава. І каталіцкія рыцары, ребята, дазвалялі сабе нападаць на праваслаўныя храмы, здзекавацца з монахаў-монашак, разбураць святыні праваслаўныя, забіваць праваслаўных хрысціян. Таму што тыя рыцары, крыжацкія вот гэтыя паходы, яны лічылі, што толькі яны нясуць ісціннае хрысціянства, а ўсе астатнія гэта еретыкі. І з тых часоў, ребята, ўсё, всякія зносіны паміж каталіцкай і праваслаўнай царквой закончыліся. І толькі ў 20 стагоддзі
адбылося, ну, такое больш-менш пагадненне паміж гэтымі царквамі, і яны пачалі супрацоўнічаць. І адзін з пап рымскіх, я ўжо не памятаю які, но это можна даведацца з гугла, ён папрасіў прабачэння ва ўсіх народаў, якія аказаліся ахвярамі вось гэтых крыжацкіх паходаў. Поэтому, калі мы будзем вывучаць з вами меч князя Вячкі, каб вы разумелі, што крыжаносцы хрысціяне і Вячка хрысціянін, толькі адзін праваслаўны, а другія католікі, якія церпець адзін аднаго не маглі. Для гэтага я вам это расказваю.